І да сюрпрызаў прыроды, ці ўжо не сюрпрызы, а тое, да чаго мы прызвычаіліся, бадай што. Некалькі амаль вераснёўскіх дзён і зноў спякоту. У Беларусі ідзе ўжо трэцяя за гэтае лета хваля гарачыні. Антыцыклон Ральф прынясе на выходных да плюс 36, а на Берасцейшчыне магчыма і да 38 градусаў. Юлія Цельпук. У апошнія ночы было амаль па-вераснёўску. Тэмпература паветра месцамі апускалася да 5 градусаў, а днём у сярэднім складала 21. У наступныя дні прыбавім 10 градусаў і болей. У гэтыя выходныя ў Беларусі прагназуецца 30-градусная спякота, а ў паўднёва-заходніх раёнах не выключаная імавернасць, што ў сярэдзіне дня паветра распаліцца да гарачыні 35 градусаў і вышэй. У Беларусі гэта будзе ўжо трэцяя хваля спёкі ў гэтае лета. У чэрвені тэмпературны максімум даходзіў да 41 градуса. На нядзелю сіноптыкі прагназуюць нават плюс 38 на Берасцейшчыне. Цеплавы купал ідзе на Беларусь праз Брытанію, Францыю, Нямецчыну, Чэхію, Польшчу. Лясныя пажары, выпаленая трава ў гарадах, перасушаныя рэкі і азёры. Гэта б'е па эканоміцы, сельскай гаспадарцы, энергетыцы. У Румыніі праз рэкордна нізкі ўзровень Дунаю спынілі абодва рэактары АЭС «Чарнавода». У Венгрыі АЭС «Пакш» знізіла магутнасць. Некалькі рэактараў у Францыі абмежавалі працу праз недахоп і перагрэў вады дзеля ахалоджання. Беларуская АЭС на Віліі пакуль працуе. Хоць это градзірні бачтавы, яны ратуюць БелАЭС. І сапраўды яна атрымоўваецца, што з'яўляецца меней адчувальнай да падзення, напрыклад, узроўню Віліі, чым нейкія старыя еўрапейскія АЭС з праматочным ахалоджваннем. Але тэхналагічная ўразлівасць БелАЭС акурат у зваротным выкідзе вады ў раку, кажа навуковец. Працяглы скід такіх канцэнтраваных адкідаў у адмялелую за спёкі і перагрэтую раку, ён немагчымы, бо хутка прывядзе да незваротнай экалагічнай катастрофы і дасць наступствы для ўсяго рэгіёна. У Беларусі найбольш заўважна мялеюць Ясельда і Прыпяць. Гэтак выглядае апошняя на мазырскім адцінку. На дняпроўска-бузскім водным шляху ўзровень падтрымліваюць шлюзамі, але вада ўсё роўна застаецца нізкай. Юлія Цельпук, Белсат.